Хто напісаў 40 тысяч даносаў у беларускі КДБ? Што маюць за душою прэс-сакратарка Лукашэнкі і яе муж, а таксама каго і чаму хваліць міністр абароны Віктор Хрэнін? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Самая галоўная навіна гэтых дзён – база даносаў, якую апублікавалі кіберпартызаны. Яны змаглі спампаваць звароты ад грамадзян у КДБ, якія людзі пісалі праз сайт спецслужбы. Прычым у гэтай базе указаныя і асабістыя даныя даносчыкаў, якія тыя самі указвалі, імёны, прозвішчы і нават адрасы з тэлефонамі. І ўсё гэта выглядае шакуюча. 40 тысяч даносаў за 9 гадоў, з 14 па 23. Атрымліваецца гэта па 12 штук кожны дзень. І ў святы, і ў выходныя. Але не спяшайцеся палохацца. І зараз мы вам растлумачым чаму. На самай справе у гэтай базе хапае самых сапраўдных даносчыкаў, якія пісалі на сваіх суседзяў, сваякоў і знаёмых. Хтосьці рапартаваў пра бел-чырвона-белыя сцягі і налепкі. Хтосьці скардзіўся на блогераў, а хтосьці прапаноўваў свае паслугі спецслужбам. Маўляў, гатовы да супрацы, вось мой нумар. Пазваніце. Былі і захапляльныя гісторыі. Напрыклад, супрацоўніца мінскай міліцыі паскардзілася на свайго начальніка палкоўніка Артура Шахлая. Маўляў, ён крышуе мясцовыя кавярні, збірае з іх грошы за дазвол працаваць уначы. Невядома, што стала з аўтаркай скаргі, але на кар'еры сілавіка гэта ніяк не адбілася, а нават наадварот. У выніку Шахлая павысілі. Яго перавялі ў Магілёў і зрабілі намеснікам начальніка абласной міліцыі. Знайшоўся ў гэтай базе і нечаканы зварот у КДБ жонкі пракурорскага начальніка. Жанчына прасіла, каб яе мужа прыбралі з расстрэльнай каманды, а лепш бы і ўвогуле звольнілі з пракуратуры. Паколькі ў Беларусі выносяцца смяротныя прысуды, ёсць і група іх выканання. Гэта работнікі розных ведамстваў, якія забяспечваюць працэдуру. Склад гэтай групы быў невядомы, але цяпер апублічыўся прынамсі адзін з удзельнікаў – Юрый Гарошка, начальнік аднаго з упраўленняў генпракуратуры. Сакрэтны занятак мужчыны назвала яго жонка Святлана ў сваім звароце на імя старшыні КДБ. Па словах жонкі, Юрый Гарошка больш за 15 гадоў уваходзіць у групу па выкананні смяротных прысудаў. І цяпер жанчына просіць вызваліць мужа ад такой працы. Матывацыя пракурорскай жонкі вельмі простая. Яна баіцца, што хто-небудзь пачне помсціць іх дзецям і ўнукам. Ёсць сярод даносчыкаў і вядомыя нам ужо персанажы, такія як Вольга Бондарова, якая накатала данос на іншую ябацьку, гродзенскую кіраўніцу Белай Русі Святлану Вераніцу, а таксама на корэспандэнтку канала АНТ Карульскую. Маўляў, яны яе агаворваюць і ачарняюць, таму неадкладна трэба прыняць меры. Але вельмі важна яшчэ вось што. Абсалютную большасць гэтых зваротаў у КДБ складаюць допісы спамераў, якія проста дасылалі абы што. Спамерскіх допісаў у гэтай базе каля 20 тысяч, а гэта амаль палова ад усіх. Таксама вельмі шмат допісаў ад псіхічна хворых людзей, якія скардзяцца, што суседзі кантралююць іх розум праз разеткі. Хапае і допісаў ад людзей, якія шукаюць інфармацыю пра рэпрэсаваных сваякоў і просяць ім дапамагчы. Таму, калі пільна прыглядзецца, то сапраўдных даносаў у той базе не так і шмат. Прычым сярод іх ёсць і асобная катэгорыя. Гэта сотні, калі не тысячы зваротаў ад расіян. Адметна, што перадусім гэта актыўнасць стукачоў з розных рэгіёнаў Расіі. Яны пішуць КДБшнікам пра знаёмых беларусаў, якія падтрымліваюць Ціханаўскую альбо выступаюць супраць вайны. Канкрэтную лічбу рэальных даносаў ад беларусаў назваць цяжка, але яна адносна невялікая. Найхутчэй гэта 1 ці 2 тысячы зваротаў. Прычым у гэтую лічбу ўваходзяць не толькі палітычныя допісы, але і сямейныя разборкі і высвятленне адносінаў з суседзямі і працадаўцамі. Так што спакойна, не ўсё так кепска з нашымі суайчыннікамі. А былыя сілавікі з Белпол перадалі журналістам партала «Зеркала» інфармацыю пра маёмасць галоўнага прапагандысцкага сямейства Беларусі. Гаворка пра прэс-сакратарку Лукашэнкі Наталію Эйсманд і яе мужа, кіраўніка БТ Івана Эйсманда. Цяпер журналісты пацікавіліся, дзе жыве і на чым ездзіць гэтая парачка. Аказалася, што ў маі 18 года Наталія Эйсманд набыла кватэру ў Мінску на вуліцы Ратамскай. Гэты дом у нейкім сэнсе можна назваць элітным. Ён уваходзіць у жылы
жылой комплекс Олімпік Парк, што побач з вадасховішчам Дразды і заказнікам Лебядзіны. Тэрыторыя комплексу агароджаная і знаходзіцца пад відэаназіраннем. Таксама там ёсць цэлы аздраўленчы комплекс з басейнам, саунамі, трэнажорнай залай і рэстаранам. Цяпер у гэтым доме валодае жыллём і 2 парковачнымі месцамі і сям'я Эйсмантаў. Прычым кватэра па дакументах праходзіць як аднушка, але плошча яе вельмі вялікая, больш за 100 квадратных метраў. Для разумення коштаў. У тым жа доме прадаецца кватэра амаль удвая меншая за эйсманскую, усяго 60 квадратаў, але за яе просяць амаль 250 тысяч даляраў. Прычым і гэта не ўсё. У 2019 годзе Наталія Эйсмант купіла яшчэ одну кватэру ў Мінску, амаль 120 квадратных метраў, але ўжо і дом, і раён папрасцей, на Каменнай горцы. Кошт кватэр у гэтым доме таксама не такі вялікі, у раёне 100 тысяч даляраў. Акрамя таго, і муж, і жонка Эйсманты маюць 2 участкі ў садовым таварыстве Тэлесад у Лагойскім раёне. Плошча кожнага складае 9 сотак, так што, магчыма, неўзабаве парачка прапагандыстаў пачне будаваць і загарадны дамок. Дарэчы, побач з іх участкамі знаходзіцца зямельны надзел, зарэгістраваны на Ганну Эйсмант. Гэта сястра Івана Эйсманта, якая больш за 20 гадоў працуе вядучай на БТ, а сёлета атрымала спецыяльную прэмію ад Лукашэнкі. Як бачым, яна таксама не бядуе. Знайшлі ў іх і аўтамабілі. Яны, праўда, адносна сціплыя. Наталія Эйсмант валодае красоверам BMW X1 13-го года выпуску, які каштуе недзе 13-15 тысяч даляраў. А на Івана Эйсманта зарэгістраваны толькі старэнькі Citroën, аж 4-го года вытворчасці. Але хай такая сціпласць вас не ўводзіць у зман, бо як начальнік БТ Іван мае дарагі працоўны аўтамабіль, прычым хутчэй за ўсё яшчэ і з асабістым кіроўцам. Кепскі прагноз ад Сергея Чалага. Вядомы аналітык у інтэрв'ю выданню Deutsche Welle паразважаў, калі Лукашэнка нарэшце спыніць рэпрэсіі. На думку Чалага, гайкі будуць толькі мацней закручвацца, бо і сам Лукашэнка працягвае верыць, што пратэсты 20-го года гэта змова нейкіх нябачных сілаў, і яго сілавікі не маюць прычын спыняцца. Таму пошукі ворагаў будуць працягвацца. Па словах Чалага, змены дакладна адбудуцца пасля сыходу Лукашэнкі, нават калі кіраўніком Беларусі стане нехта з яго кола. Пакуль жа прагноз толькі сумны. Сам жа Лукашэнка сёння падпісаў указ, які выглядае пагрозліва, пра прызыў на службу афіцэраў запасу. Але палохацца не варта, бо гэта планавае мерапрыемства, якое праводзіцца ў Беларусі кожны год. Падчас іх на службу забіраюць 2-3 сотні чалавек, якія скончылі вайсковыя кафедры альбо маюць званне афіцэра і знаходзяцца ў запасе. Вадзім Пракоп'еў у чарговы раз заяўляе пра сваю палітычную кар'еру. Ён сабраўся ісці ў каардынацыйную раду апазіцыі з мэтай аб'ядноўваць беларускія дыаспары па ўсім свеце. Пракоп'еў паўтарае даволі абразлівы тэзіс украінскага палітыка Падаляка, які заявіў, што беларускія дэмакратычныя сілы не змаглі прадэманстраваць ні арганізацыйнага, ні інтэлектуальнага патэнцыялу. Цяпер Пракоп'еў кажа, што згодны з гэтымі словамі і, маўляў, якраз гэта ён збіраецца і змяніць. Нагадаем, што сам Вадзім цяпер жыве ў ЗША. У Беларусі яго двойчы асудзілі завочна, кожны раз на 25 гадоў калоніі. Жудасная гісторыя адбылася ў Зэльве. Там знайшлі целы пажылой жанчыны і яе дарослага сына. Відавочных прыкметаў гвалтоўнай смерці не было, але ж з дома прапалі сейф і мабільнікі загінулых. Неўзабаве выйшлі на мужчыну, які наведваў сям'ю перад трагедыяй. Той расказаў, што нібыта прыйшоў пазычыць грошай, але ж знайшоў 2 трупы. Мужчына прызнаўся, што забраў сейф, узламаў яго, а здабычу патраціў на азартныя гульні і выпіўку, але ж запэўніваў, што да смерці маці і сына ніякага дачынення не мае. Вось толькі далейшае следства паказала, што гэта было забойства, і галоўны падазраваны якраз той самы госць. Цяпер мужчына знаходзіцца пад вартай, і яму пагражае да 25 гадоў пажыццёвая ці нават вышэйшая мера. Сілавікі экстрасэнсы. Альбо прыклад таго, як суддзі і сілавікі настолькі звыкліся з беспакарнасцю, што нават не спрабуюць імітаваць прыстойнасць у палітычных справах. У Дуброўні сілавікі знайшлі так званы экстрэмісцкі рэпост аж за 3 дні да таго, як мужчына яго зрабіў. Прынамсі, пра гэта сведчыць дакумент з банка судовых рашэнняў. Згодна з ім рэпост быў зроблены 31 сакавіка, але ж міліцыянты нейкім цудам выявілі яго яшчэ 28-га. Зразумела, што гэта проста неахайная памылка,
але ж на яе ніхто не звярнуў увагі. Мужчыну, якога вінавацілі ў тым рэпосце, прызналі вінаватым і адправілі на суткі. А ў Баранавічах адбыўся чарговы хапун. Вядома пра затрыманне найменш 5 чалавек. Прычыны палітычныя, удзел у пратэстах 2020 года. Цяпер усіх затрыманых чакае суд і пасля калонія альбо хімія. Нагадаем, што зусім нядаўна ў тых жа Баранавічах за пратэсты судзілі адразу 17 чалавек. Усе яны атрымалі рэальныя тэрміны ад года да 3 гадоў калоніі. Лукашэнкаўцы забіраюць ільготы ў чыгуначнікаў. Пра гэта паведамляе незалежны канал БелЖД Лайф. Па іх інфармацыі адмяняюць бясплатны праезд на чыгунцы як для дзейных чыгуначнікаў, так і для пенсіянераў. Прычым пенсіянеры-чыгуначнікі цяпер абавязаны вярнуць нават свае дзеючыя гадавыя квіткі на бясплатны праезд. Як мяркуюць аўтары канала, вельмі дзіўная хуткасць такога рашэння кажа аб адным. На беларускай чыгунцы фінансавая катастрофа. Яе начальніку трэба тэрмінова паказваць начальству, што прымаюцца хоць якія-небудзь меры. А замежнікі працягваюць шукаць адказ на адно з галоўных беларускіх пытанняў. Якая згушчонка найлепшая? Рагачоўская ці глыбоцкая? Цяпер за справу ўзялася дзяўчына з Венесуэлы. Яе вердыкт глядзіце ў гэтым відэа. Какая сгущенка вкуснее? Рогачев или глубокое? Посмотрим. Дизайн глубокое, банка серебристая, голубой цвет, где изображена только голова коровы. А Рогачев – банка золотистая, где изображена не только коровы, а еще и деревни. Но лично мне нравится больше вот этот дизайн, чем вот это. Пахнет просто божественно сейчас. Цвет Рогачев очень белая, а вот это не так сильно белое. Завидуйте. Как вкусно! Не так и сладкая, более жидкая. Рогачев, погнали! Это более сладкое. И чувствуется, как будто свежее молоко. Я человек, который не любит очень сильное сладкое, поэтому если выбирать, то я выбираю глубокое. Вось такія навіны панядзелка. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. Сустрэнемся завтра.